До нашого ефіру доєднюється заступник керівника Народного антикризового управління Білорусі, представник опозиції Артем Брухан. Пане Артеме, вітаю вас. Дякую, що знайшли час та можливість. Вітаю. Пане Артеме, давайте чесно, доволі неочікувано до Мінська прилетів спецпосланник Трампа Келлог, вів переговори з Лукашенком. А більш неочікуваний результат – те, що таки Лукашенко звільнив 14 ув'язнених, і серед яких Сергій Тихановський. На вашу думку, пане Артеме, чому Келлог таки прилітав до Білорусі? І чи справді йдуть зараз переговори про те, аби відновити відносини між Білорусією та Сполученими Штатами Америки, зняття санкцій, а також відкриття посольств? Па-першае, з чаго бы я пачаў, гэта тое, што візіт Келлага насамрэч ён рыхтаваўся даволі даўно. Да гэтага ў Мінск прыязджаў Крыстафер Сміт, намеснік дзяржсакратара, які, па сутнасці, таксама ўздымаў пытанні, звязаныя з гуманітарным трэкам, з вызваленнем палітвязняў, але ў рэжыму Лукашэнкі ёсць, зразумела, свае інтарэсы. І гэтыя інтарэсы палягаюць на тым, каб зняць санкцыі, па-першае. Па-першае, гэта санкцыі з калійнай отраслі, па-другое, гэта санкцыі з Белавіа і, магчыма, яшчэ санкцыі, звязаныя з беларускімі банкамі, напрыклад, Белінвестбанк. Гэта ўсё неабходна для таго, каб палепшыць фінансавае і эканамічнае палажэнне Александра Лукашенко, бо, зразумела, эканоміка Беларусі не расце, знаходзіцца ў стагнацыі, санкцыі ціснуць на яе, магчымасці вялікага росту запаволіліся, расійскі рынок таксама перапоўнены. Таму тут узнікаюць складанасці, і ў гэтай складанай сітуацыі пад санкцыйным ціскам як Злучаных Штатаў, як і Еўрапейскага Саюза Александр Лукашенко вымушаны і зацікаўлены ў некаторых кантактах з Злучанымі Штатамі Амерыкі. І вось гэты візіт быў падрыхтаваны, і сапраўды прыехаў да Лукашэнкі ў Мінск генерал Келлог, які фактычна абмяркоўваў не толькі ўзнятыя пытанні, якія ўжо я раней казаў, але яшчэ зразумела сітуацыю расійска-украінскай вайны. Бо Беларусь, безумоўна, мы разумеем, яна з'яўляецца суагрэсарам у гэтай вайне, з яе тэрыторыі адбывалася наступленне расійскіх войск на Кіеў, і з яе тэрыторыі ляцелі ракеты. Але Александр Лукашенко спрабуе падаць сітуацыю такім чынам, што Беларусь гэта не суагрэсар, а патэнцыйная пляцоўка для перамоваў. Калі памятаеце, быў Мінск-2. Вось зараз, магчыма, Александр Лукашенко хацеў бы праз Злучаныя Штаты Амерыкі, праз камунікацыю з генералам Келлагам атрымаць магчымасць праводзіць і стаць пляцоўкай для перамоў, напрыклад, Мінск-3. Але тут зразумела, што Мінск-3 немагчымы, пакуль прынцыповую пазіцыю займае Украіна, па-першае. Па-другое, пакуль Александр Лукашенко з'яўляецца саўдзельнікам у агрэсіі і стварае эскалацыйныя сцэнары. Фактычна вучэнні Захад-2025, пра якія неаднаразова казаў і прэзідэнт Украіны Зеленскі, яны фактычна могуць выкарыстоўвацца Расійскай Федэрацыяй як для эскалацыі ў дачыненні да Украіны, так і да Еўрапейскага Саюза. Але першыя крокі з боку рэжыму Лукашэнкі мы пабачылі, заяўленне генерала Хрэніна пра тое, што вучэнні пераносяцца ўглыб краіны. Не на заходняй мяжы яны зараз будуць адбывацца, як планавалася першапачаткова, а ўглыб. Магчыма, гэта, конечно, інфармацыйная спецаперацыя, магчыма, яны будуць праводзіць іх, як і запланавалі, але пакуль выглядае так, што дээскалацыйная рыторыка з вуснаў Лукашэнкі яна сапраўды гучыць. І Злучаныя Штаты Амерыкі рэагуюць на гэта, бо Дональд Трамп зацікаўлены, ён хоча быць тым чалавекам, які скончыць вайну, ён хоча быць міратворцам. І вось для яго гэта вельмі важна, каб хутчэй нейкім чынам тупік у перамоўным працэсе паміж Украінай і Расіяй, ён выйсці з гэтага тупіка. І нават для гэтага можа паспрабаваць нейкім чынам выкарыстаць Лукашенку. А чи має, на вашу думку, Лукашенко важелі впливу, щоб вийти з цього глухого кута переговорного процесу і припинення війни? Який Трамп миротворець, ми вже побачили. 12 годин тривало затища між Іраном та Ізраїлем, якщо я вірно порахувала. Але тут в контексті іншого тоді питання, чи має Лукашенко шлях з цього глухого кута? Зразумела, што Лукашенко спрабуе прадаць Злучаным Штатам і Еўрапейскім Саюзу, што ён мае ўплыў на Пуціна. Мы разумеем вельмі добра, што Пуцін мае ўплыў на Лукашенко, а не наадварот.
і ён будзе рабіць все, што яму скажуць у Крамлі, як гэта было і раней. Але я лічу, што ў гэтым кантэксце інтарэсы Лукашэнкі і Пуціна перасякаюцца. Маім меркаваннем з'яўляецца тое, што Пуцін зацікаўлены, каб перамовы, напрыклад, патэнцыйныя, да, мірным урэгуляванні яны адбываліся на тэрыторыі Беларусі. Бо ён будзе разумець, што гэта фактычна перамовы на яго тэрыторыі. Гэта не Турцыя, гэта не Ватыкан, гэта фактычна яго тэрыторыя, дзе ён можа зноў дыктаваць умовы, спакойна сябе адчуваць, няма ніякай пагрозы прыцягнення да адказнасці па ордары з міжнароднага крымінальнага суду. Ну, вось, зразумела, такая логіка прапанаваць зноў Мінск, яна ёсць у Масквы. Ну, чаму тут Лукашэнкі не згуляць? І, дарэчы, чаму я так лічу? Таму што нават Лаўроў у адной сваёй прамове, ён, як кажуць, прамовіўся. Ён сказаў, што перамовы паміж двумя праваслаўнымі краінамі не могуць адбывацца ў іншых краінах. Ну, а якую праваслаўную краіну мы ў рэгіёне ведаем, акрамя Беларусі? Ну, у гэтым сэнсе тут зразумела, што ён намекаў как бы на Мінск. І я думаю, што і Масква тут была бы зацікаўлена. Таму в гэтым сэнсе Лукашенко можа гуляць нейкую гульню тут, але давайте не забываць, што акрамя Злучаных Штатаў Амерыкі і Расіі ёсць яшчэ суб'екты. Гэта Украіна ў першую чаргу і Еўрапейскі Саюз у другую чаргу. І ад іх пазіцый, ад іх падыходаў таксама будзе вельмі шмат залежыць. Мы бачым, якая пазіцыя Украіны пакуль артыкулюецца, і мы бачым, што Еўрапейскі Саюз, ну, ён не кажа ніякіх размоў пра змяненне рыторыкі ці змякчэнне санкцый. Даволі жорсткая прынцыповая пазіцыя. Пане Артеме, є така думка в Україні, що Келох прилітав до Лукашенка, аби, як то кажуть, надумати диктатора, щоб він знову не використав територію Білорусі для нападу на Україну або на інші країни НАТО. І в цьому контексті в мене до вас наступне запитання. А хто для Лукашенка більше буде авторитет в даному питанні? Сполучені Штати Америки, які можуть допомогти Лукашенку вийти з економічного піке, чи все-таки цар-батюшка Путін? Залежнасць Лукашэнкі ад Пуціна настолькі велізарная, што, зразумела, вырашаць канчаткова будзе Расія, будзе Пуцін. Лукашенко самастойна не зможа выкарыстаць нават Злучаныя Штаты Амерыкі дзеля ніякага майору, бо зразумела, дзе знаходзяцца Злучаныя Штаты Амерыкі, дзе знаходзіцца Беларусь. Гэта першае, ну і проста паглядзець на экспарт-імпарт, гандаль паміж Беларусью і Злучанымі Штатамі Амерыкі, ну гэта несумяшальныя рэчы, гандаль паміж Беларусью і Расіяй. Тут зразумела, што Расія будзе вырашаць. Але, як я ўжо казаў, зацікаўленасць Масквы тут хутчэй за ўсё ёсць. Зразумела, што, магчыма, Келах мог перадаць пасланне ад Трампа пра тое, што, ну, слухайце, не эскалюйце, бо будзе да вас такое же стаўленне і такія же дзеянні, як, напрыклад, да Ірана. Я дапускаю, што такі тэзіс мог гучаць, але нават калі мы пабачым кадры з сустрэчы, бачна, што Лукашенко спрабаваў максімальна такую, ведаеце, весці дыпламатычную спрыяльную рыторыку. Да? Ён спрабаваў дэманстрацыю, абдымаўся з імі. Зразумела, што Келах быў, дарэчы, калі паглядзець, ён трохі шакаваны быў, калі той палез абдымацца. Але для Лукашэнкі важна было прадэманстраваць дыпламатычна, што вось такія добрыя адносіны, што яны выбудавалі давер, што вось ён не дыктатар, якому нельга давяраць, а вось чалавек, з якім можна абдымацца. Але пры гэтым Келах ні разу не называў Лукашенка прэзідэнтам. Вось, і гэта прынцыпова выглядае так, яго была пазіцыя, то бок палітычнага прызнання яго прэзідэнтам не адбываецца. Гэта проста размова з чалавекам, які функцыянальна кантралюе тэрыторыю. І я думаю, што пачалося сапраўды з жорсткай пазіцыі, што нават не думайце выкарыстоўваць вучэнні дзеля эскалацыі, але, як кажуць, саломку Лукашенко пасцяліў дагэтуль, калі пра сваіх міністраў заявіў, што вучэнні пераносяцца з заходняй мяжы бліжэй да Расіі. Ну, зразумела, што з той тэрыторыі ўжо эскаляваць у дачыненні да НАТО складаней, ну а напрыклад, з Гомельскай вобласці пайсці наступ на тэрыторыю Украіны, ну, тэоретычна магчыма, але я ўпэўнены, што украінскі бок такі сцэнар ну, прапрацоўвае. Я думаю, што гэта просто было бы самазагубства для Лукашенка. Ну, тут в контексті цієї зустрічі Лукашенко робив, як це,
погану міну при хорошій грі, чи навпаки, хорошу міну при поганій грі, коли намагав подати, що нічого не сталося. Ну, приїхав Келлог, ну нічого не сталося. У нас завжди хороші відносини з американцями. Друже, здається, так він його називав. А чому Лукашенко так вирішив розставити, на вашу думку, саме такий акцент цього візиту? Яго галоўная задача на дадзены момант гэта вырвацца з гэтай дыпламатычнай ізаляцыі і зняць санкцыі. Дзеля гэтага ён будзе казаць, што Трамп яго самы лепшы сябра яшчэ там з нейкіх 80-х гадоў будзе выдумляць, ведаеце. Ну, што заўгодна будзе казаць, гэта зразумела ў палітыкі такі, ведаеце, ну, як кажуць, чалавек, які можа балансаваць. Ён можа сёння казаць адно, а заўтра зусім іншае. І вот сёння настаў час, калі ён будзе казаць зусім супрацьлеглае таму, што ён казаў там 2-3 гады таму, каб проста палепшыць сваё палажэнне. Таму, я думаю, такія паводзіны ён рабіў, але я хацеў бы звярнуць увагу, што за дзень да гэтага у яго была сустрэча з Бастрыкіным. Той прылятаў у Мінск, яны сустрэліся, і Лукашенко тут таксама сябе падсцяліў саломку, калі ён казаў, што мы саюзнікі Расіі да апошняга, мы ваяваць будзем з вамі ў адным акопе сядзець, вы вельмі паважаны чалавек. То бок ён адразу дасылаў мэсэдж у Маскву Пуціну, што глядзіце, мае перамовы з ЗША гэта не супраць вас. Мае перамовы з ЗША гэта там, я вось хачу просто выбудаваць інтарэсы, вы ж таксама з імі ўжо размаўляеце. Нават гэтыя камунікацыі з Злучанымі Штатамі Амерыкі, яны пачаліся пасля таго, як у Расіі пачаліся гэтыя камунікацыі. Калі іх не было і не было магчымасці для Лукашэнкі гэтага рабіць, гэта просто пацвярджае той тэзіс, што ён будзе рухацца ў фарватары Крымля. Пакуль Крэмль прыязна да Злучаных Штатаў Амерыкі ставіцца, тады і Лукашенко будзе спрабаваць з імі штосьці размаўляць. Толькі калі, напрыклад, нейкія адносіны сапсуюцца, адразу Лукашенко будзе казаць, што ніколі там з Злучанымі Штатамі Амерыкі ніякіх спраў не хацеў мець, але ў яго ёсць тут практычна даволі зразумелы інтарэс гэта зніццё санкцый, бо яны сапраўды ціснуць. Пане Артеме, здається, моє наступне питання знімається з порядку денного, тому що Вашингтон, як намагався відірвати Росію від Китаю, так і є така теж думка, що намагається відірвати Білорусь від Росії. Але з того, що ви вище сказали, виглядає, що це не те, що задача зі зірочкою, але й не місія нездійсненна. На дадзены момант гэта немагчыма, бо з 2022 года і з 20-го, а канчаткова з 22-го, просто контроль России над Беларусью настолькі павялічыўся, было падпісана столькі дакументаў і вайсковых, і эканамічных. Адарваць, ну, просто не атрымаецца, гэта немагчыма. Адзінае, што трохі збалансаваць уплыў Москвы. Тут, конечно, я думаю, што можна паспрабаваць Злучаным Штатам гэта выкарыстаць, але мне падаецца, у іх нават такой мэты няма. Я думаю, што гэта мы ўжо дадумываем, бо зразумела, што ў Злучаных Штатаў Амерыкі і ў Трампа ў асабістасці ёсць зразумелая мэта. Гэта каб расійска-украінская вайна яна скончылася. Ён хоча увайсці ў гісторыю як той чалавек, які прымірыў усіх. І ён будзе дзеля гэтага рабіць усё. Ці думае Трамп пра балансаванне ў Беларусі ў адносінах з Расіяй? Я вельмі сумняваюся. Ну, шчыра кажучы, ён нават не думаю, што вельмі ўпэўнены, ведае, хто там такі Лукашенко. Але я ўпэўнены, што Келлог там яму можа дакладаць, што вось ёсць краіна, ёсць такі чалавек, з якім мы можам штосьці падумаць. І тут галоўны інтарэс будзе інтарэс Амерыкі. У апошнюю, пра што яны будуць думаць, гэта пра інтарэсы балансавання Лукашэнкі і Беларусі ад Расіі. Не, я думаю, што там ёсць зразумелае разуменне, што вось гэта сфера інтарэсаў Расіі. На жаль, мне цяжка гэта казаць, але вось на дадзены момант сітуацыя такім чынам складаецца. Пане Артеме, в контексті того, що звільнено Сергія Тихановського, наскільки зміниться робота опозиції, так? І на вашу думку, чому все-таки Лукашенко наважився на цей крок? Чи він же більше не бачить загрози в особі Тихановського? Я думаю, тут две ключавыя рэчы, на якія бы звярнуў увагу. Першае, што Лукашенко вызваліў свайго ключавога палітычнага саперніка з 20-го года, з найбольш радыкальнага, найбольш такога, які гуляў на электаральным поле Александра Лукашэнкі. Гэта сапраўды добрая навіна, бо мы ўсе чакалі Сергея Тихановского. Ён 2 гады быў інкамунікада, увогуле не зразумела, што там з ім адбывалася. Мы бачым яго фотаздымкі, яго прэс-канферэнцыю, як ён выглядае, які катаванні перажыў. І гэта сапраўды вельмі добрая навіна, што ён знаходзіцца на волі.
Чаму Лукашенко яго вызваліў? Таму што яму трэба было неабходна прадэманстраваць амерыканскаму боку сапраўды моцны, зразумелы крок, што ён нават гатовы свайго ключавога палітычнага суперніка вызваліць. Бо дагэтуль, давайце шчыра, мы ведаем, адбываліся вызваленні. Па 30-40 чалавек амаль кожнага месяца Лукашенко там вызваляў людзей. Але сярод іх не было палітычных фігур, медыйных фігур. Гэта былі там актывісты шараговыя, былі проста людзі, якім там заставалася месяц пасядзець. Ён прабаваў прадаць Злучаным Штатам Амерыкі, што глядзіце, я вызваляю людзей, давайце размаўляць. Злучаныя Штаты Амерыкі, там же ж таксама генерал Келлог і Крыс Сміт, гэта дасведчаныя дыпламаты. Яны гэта проста не купілі. Яны не купілі, яны выставілі нейкія умовы. Сярод гэтых умоваў было вызваленне чалавека публічнай, моцнай фігуры. І вось я думаю, што тут Лукашенко просто пайшоў на гэтыя умовы і вызваліў Сергея Ціхановскага і, дарэчы, Ігора Карнея, супрацоўніка Радыё Свабоды. Ну, тут таксама зразумела адсылка, да, зразумела, чаму гэта было зроблена, але пакуль не вызваліў, напрыклад, Ігора Лосіка, таксама супрацоўніка Радыё Свабоды. Таму я думаю, што гэтыя кантакты, камунікацыі і хутчэй за ўсё працягнуцца. І каб Лукашенко дасягнуў сваёй непасрэдна мэты зняцця нейкіх санкцыяў, ці, напрыклад, адкрыцця амбасады, але я, дарэчы, не ўпэўнены, што на гэта Злучаныя Штаты Амерыкі пойдуць зараз. Но яму трэба рабіць больш зразумелыя крокі і больш моцныя крокі. Да, вельмі добра, што вызвалілі Сергея Ціхановскага. Але гэта 14 чалавек. 14 чалавек, сярод якіх 8 грамадзян не беларусінаў. Гэта ўжо, ведаеце, рэверанс у бок Еўрапейскага Саюзу. Што, глядзіце, вось амерыканцы могуць вызваляць праз камунікацыю. Вось ён дасылае такі ж месседж Еўрапейскаму Саюзу. Таму будзем далей глядзець, але, ведаеце, хутчэй за ўсё, пакуль не будзе зразумелага вызвалення там 100, 200, 300 чалавек адзінаразавага, плюс дадаткова з медыйнымі фігурамі, я думаю, яму будзе, ну, вось, так па кроплях за камунікацыю, за сустрэчу ён будзе вызваляць. Але мяч на яго баку, і зразумела, што Злучаныя Штаты Амерыкі будуць чакаць таксама больш якасных крокаў. Питаюся у вас як представника опозиції в зв'язку з тим, що Сергій Тихановський вийшов з в'язниці. Як зміниться діяльність білоруської опозиції? Чи це вже обговорювали? І як будете протистояти режиму Лукашенка? Ну, давайте пачакаем, калі Сергей Ціхановскі просто прыйдзе ў сябе хоць трохі, бо ён толькі некалькі дзён, 5 год знаходзіўся ў адзіночнай камеры, не размаўляў з людзьмі, ему лісты не даходзілі. Ну, ведаеце, чалавек у такіх катаваннях і маральна-псіхалагічных, і фізічных, як його там холадам мучылі, ну, там зразумела, што цяжка. Таму я думаю, што ён зараз просто спрабуе разабрацца, што адбываецца ўвогуле інфармацыйна. І пасля гэтага ўжо можна там прымаць нейкія рашэнні і так далей, але я спадзяюся, што ён застанецца ў палітыкі. Я ўпэўнены, што гэта так будзе, бо прэс-канферэнцыя была даволі яркай, даволі зразумела ён даў паняць, што хоча дэмакратычных зменаў у нашай краіне, і даволі ясна даў зразумець нам усім, што лідар беларускіх дэмакратычных сіл Святлана Ціхановская, яго жонка, і ён яе падтрымлівае. А сваю дзейнасць ён будзе весці, ён быў папулярны блогер. Я думаю, што ў гэтым накірунку праз інфармацыйную працу і праз YouTube-каналы ён будзе даносіць сваю пазіцыю. І я ўпэўнены, што далей дэмакратычнай сілы ён умацуе сваім аўтарытэтам і вядомасцю іх. І я спадзяюся, гэта проста будзе такая новы віток надзеі для беларусаў, што людзі выходзяць на волю, працягваюць барацьбу, і дэмакратычныя змены ў Беларусі так ці інакш адбудуцца. А можливо, ви відслідковували, як самі білоруси відреагували на те, що звільнили Тихановського, і з однієї сторони Лукашенко відпускає по кілька десятків людей, але з іншої сторони ж прекрасно розуміємо, що репресії далі тривають. Так, па-першае, просто, ведаеце, гэта надзея для беларусаў была. Гэта надзея, вызвалены адзін з лідараў рэвалюцыі 20-го года, які фактычна стаў как бы стваральнікам. Ён падняў просты народ з раёнаў, каб яны, ну, зразумела, выказалі сваю супраць Лукашэнку. Але
акрамя надзеі, конечно, у людзей выклікала ўсё просто жудаснасць, як чалавек атрымалі у якіх умовах, калі паглядзець яго фатаграфію до таго, як ён выглядаў пасля, гэта просто незразумела, як вось так у Беларусі, да, ў 21 стагоддзі робяць яго ж суайчыннікі. Вось. І трэцяе, што я нават па праглядах просто, яны велізарныя былі. Людзям было цікава знутры краіны менавіта паглядзець. Шмат хто пісаў тых людзей, якія, ведаеце, трохі адышлі ад палітыкі. І гэта сведчыць пра тое, што тэма 20-го года яна не сышла, і што тэма палітвязняў не ў мінулым, і тое, што людзі просто не хочуць, каб Лукашенко быў ва ўладзе, а хочуць, каб адбыліся нармальныя дэмакратычныя змены ў Беларусі. Зразумела, сітуацыя складаная, але барацьба будзе працягвацца, і такія вызваленні, такія крокі, такія дзеянні там Сергея Ціхановскага і такія словы, яны вяртаюць людзей да палітыкі, вяртаюць у людзей веру, што штосьці можа адбывацца. А як ви бачите, чи готові білоруси до протестів проти режиму Лукашенка? І за яких умов, на вашу думку, Росія може відпустити, зокрема Москва, свій вплив над Мінськом? Што тычыцца пратэстаў, пакуль рэпрэсіўная машына працуе так, як працуе. Кожнага дня затрыманні, кожнага дня нейкія рэпрэсіі, кожнага дня ціск народных і блізкіх і актывістаў, і тых людзей, якія за мяжой. Пратэста не будзе. Гэта з рэальных і зразумелых прычын. Але я думаю, што ці то пратэст, ці нейкая актыўнасць, яна можа з'явіцца толькі пасля таго, как вось гэтыя рэпрэсіі будуць спынены працяглы час. Не месяц, два, тры, паўгады, год. Каб гэты рэсурс, гэты палітычны, як кажуць, да, недавер да Лукашэнку, ён потым ва штосьці пераўтварыўся. Пакуль складаная сітуацыя ў гэтым сэнсе, я думаю, што такога відавочнага пратэсту палітычнага не будзе, але я дапускаю, што эканамічны пратэст, калі, напрыклад, сітуацыя там з санкцыямі, з эканомікай будзе не паляпшацца, калі зноў знікне бульба з крамаў у Беларусі, бо сапраўды Лукашенко там кожны свой выступ успамінаў гэтую бульбу. Бо зразумела, вось дакіраваўся краінай, што ў Беларусі знікла бульба, гэта, ведаеце, мне як беларусы гучыць як анекдот. Шчыра кажучы, як такое ўвогуле можа быць, і гэта абражае кожнага беларуса, што так дакіраваўся, што бульбы няма цяпер. Цяпер беларусы ядуць азербайджанскую картошку, бульбу. Вось, таму гэта ўсё выглядае вельмі для яго дрэнна эканамічна, але вяртаючыся да вось таго, ці будуць пратэсты, тэарэтычна яны могуць быць і нават не ў тым сэнсе, як мы можам думаць, палітычныя, да, за правы чалавека, а вось у такім зусім незразумелым накірунку, вось як знікне бульба з палец крамаў, і людзі могуць проста выйсці. Гэта можа адбыцца, я ўпэўнены. Што тычыцца Масквы, пакуль ідзе вайна, ніякага памяншэння ўплыву Масквы на Беларусь не будзе, бо яны разумеюць тэрыторыю Беларусі як свой стратэгічны балкон для таго, каб рабіць пагрозы для Еўрапейскага Саюзу і выкарыстоўваць пры неабходнасці тэрыторыю Беларусі для агрэсіі ў дачыненні Украіны. А тое, што Пуцін не адмовіўся ад ідэі знішчыць украінскую дзяржаўнасць, я думаю, што мала ў каго зараз ёсць такое меркаванне, што ён адмовіўся. Не, ён будзе казаць што заўгодна, але сама ідэя, яна нікуды не знікла. І прабачце, калі Пуцін не лічыць Украіну дзяржавай незалежнай, то ці ён лічыць Беларусь незалежнай дзяржавай? Ён даўно ўжо так лічыць. У гэтай размове гэтага нават няма. І калі Лукашенко прыязджаў у Маскву, да Пуціна падпісваць дамову о стратэгічным вайсковым супрацоўніцтве і гарантыях бяспекі для Беларусі, там журналістка АНТ беларускага тэлебачання запыталася, ці будзе нацыянальныя інтарэсы адстойваць Пуцін Беларусі на перамовах, напрыклад, з Украінай. Пуцін нават не зразумеў пытання. Ён скажа, у якім сэнсе, што вы маеце на ўвазе? То бок, якія нацыянальныя інтарэсы Беларусі? Вось месца Беларусі ў яго імперскім уяўленні. Таму пакуль Пуцін такі уплывовы і ва ўладзе трымае яе ў Маскве, я думаю, што тут казаць пра нейкую магчымасць памяншэння ўплыву маскоўскага будзе складана, але Лукашенко спрабуе, як кажуць, змікшыраваць, да, праз кантакты з Кітаем, праз кантакты з ЗША,
Але пакуль гэта выглядае, як вы добра заметілі, добрая міна пры дрэннай гульне. А от якщо для Путіна знищення української державності – це ціль номер один, як би він це не називав, то чи для Лукашенка теж є в цьому пріоритет? Чи він розуміє, що знищення державності України, нашого суверенітету, несе безпосередньо загрозу для Білорусі? Ну вось тут, я думаю, якраз Лукашенко гэта таксама разумее. Але я думаю, што ён фактычна пасля 20-го года ён пагадзіўся на продажу суверэнітэта беларускага. Я думаю, што вось застацца ва ўладзе хоць у нейкім чыне, да, хоць нейкім чынам для яго было першасна. А тое, што ён аддаў вайсковы, эканамічны суверэнітэт знешнепалітычнай Маскве, гэта ўжо другое. І гэта можа потым перагуляць, там час пройдзе. Я думаю, што ён проста такі, ведаеце, тактычна спрабуе з гэтым працаваць, але зразумела, што вось гэта стратэгічная яго памылка была ставіць на Расію. Ну вось гэта было зразумела з самага пачатку, калі ён выбудоўваў ту саюзную дзяржаву, бо ён сам хацеў у Маскве сядзець праз саюзную дзяржаву. А калі не атрымалася, ну вось зараз атрымаў міну такога медленнага дзеяння. Вось ён зараз спрабуе збалансаваць уплыў Масквы. Ну то бок гэта проста з аднаго боку, як кажуць, ведаеце, ён такі вось там 30 год ва ўладзе, ён там усё разумее, але гэта яго недальнабачнасць. Вось 30 год дакіраваўся, што незалежнасць краіны на валаске вісіць. Ну прабачце, гэта ж таксама сведчыць пра шмат пра што. І тут вже навіть не про картоплю йдеться. Пане Артеме, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Кажу вам до зустрічі. Бажаю спокійного вечора. Нагадаю, з нами був Артем Брухан, заступник керівника Народного антикризового управління Білорусі і представник опозиції. Дякую вам, до зустрічі. Дякую, до побачення.